Магазін Алеся ў Смаргоні – гэта утульнае месца, дзе мясцовыя жыхары могуць знайсці паўсядзённыя тавары і прадукты па даступных цэнах. Ён зручны сваім размяшчэннем і прыязным абслугоўваннем, дзякуючы чаму карыстаецца папулярнасцю ў жыхароў горада. Якія тавары прапаноўвае магазін, высвятляла наша здымачная група. Магазін гаспадарчых тавараў Алеся ў Смаргоні ўжо даўно стаў знаёмым і зручным месцам для жыхароў горада. Ён прыцягвае пакупнікоў шырокім асартыментам прадукцыі, неабходнай як для дома, так і для лецішча. Тут можна знайсці ўсё ад бытавой хіміі і кухоннага прыладдзя да інструментаў і тавараў для догляду за домам. Адной з галоўных пераваг магазіна з'яўляецца яго даступнасць і практычнасць. Пакупнікі шануюць Алесю за разумныя кошты і магчымасць хутка набыць усё неабходнае ў адным месцы, не марнуючы час на паездкі ў буйныя гандлёвыя цэнтры. Асартымент рэгулярна абнаўляецца, што дазваляе ўлічваць сезонныя патрэбнасці. Летам тут больш тавараў для саду і агарода, а ў халодную пару года прадукцыі для ўтульнасці і рамонту. Паважаныя жыхары і госці горада Смаргоні, магазін Алеся сардэчна запрашае наведаць наш магазін, які знаходзіцца па вуліцы Якуба Коласа. У нашым магазине ў шырокім асартыменце прадстаўлены тавары беларускіх вытворцаў. Гэта кухонныя гарнітуры, сталы, дываны, ложкі, люстэркі і шмат розных рэчаў, якія неабходныя ў паўсядзённым жыцці. Паважаныя жыхары горада Смаргоні і госці нашага горада. У магазине Алеся тавары беларускіх вытворцаў вы можаце набыць у рассрочку на 3 месяцы альбо у крэдыт народныя тавары на 3 гады. Сардэчна запрашаем вас наведаць наш магазин, дзе вы абавязкова знойдзеце нешта для сябе і для свайго дома. Адмысловая ўвага надаецца абслугоўванню. Прадаўцы заўсёды гатовы дапамагчы з выбарам, падказаць прыдатны тавар і даць карысныя парады па яго выкарыстанні. Дзякуючы гэтаму у магазине фарміруецца даверная атмасфера, а многія пакупнікі вяртаюцца сюды зноў і зноў. Крама Алеся – гэта прыклад таго, як невялікі лакальны бізнес можа паспяхова задавальняць паўсядзённыя патрэбы жыхароў. Ён застаецца важнай часткай гарадской інфраструктуры, спалучаючы ў сябе зручнасць, разнастайнасць тавараў і уважлівае стаўленне да кліентаў.